Вітаю вас, дорогие телеглядачи. 28 червня 2014 года на контрольно-пропускным пункте дзяржаўнай мяжы Беларусі з Польшай Брэсце-Рэспаль распачалася вандроўка крыжа і іконы Маці Божай сусветных дзён моладзі. Моладзь з Брэста і Гродна вырушыла з памежнага з Польшай пункта ў Брэсце да Рэспаля, каб атрымаць ад польскай моладзі духоўныя сімвалы сусветных дзён моладзі. Крыж і ікона Божай Маці прабылі ў Беларусі 2 тыдні. Сёння варта памаліцца аб плёнах гэтага незабыўнага выдарэння, а таксама паразмаўляць на гэтую тэму з ксяндзом Антоніем Грэмзам, галоўным каардынатарам перэгрынацыі крыжа і іконы Маці Божай. Вітаю вас, ксёндз Антоній, хвала Христу. Ксёндз Антоній, як з'явілася ідэя прыбыцця ў Беларусь духоўных сімвалаў святовых дзён моладзі? Ідэя была спачатку ў сэрцы. Гэта была такая мара моладзі на Беларусі, каб до нас прыбылі крыж і ікона Божай Маці сусветных дзён моладзі, бо моладзь бярэ ўдзел у шматлікіх сустрэчах моладзі ўсяго свету. І такая была мара, калі мы дачакаемся гэтага выдарэння, калі ў нашу Беларусь прыедуць гэтыя сімвалы моладзі, крыж і ікона, якія былі асвячаны святым Янам Паўлам II для моладзі ўсяго свету. І мы аб гэтым марылі. І калі пачулі тое, што дні моладзі адбудуцца ў Кракаве праз 2 гады, напэўна, тая мара была ўжо такая бліжэйшая рэальнасць, што нас поўніцца. І была прапанова польскай моладзі, каб таксама Беларусь падрыхтавалася да сустрэча моладзі ў Кракаве. Праз тое, што прыме гэтыя сімвалы, духоўныя знакі ў Беларусі. Што і крыж, і ікона Божай Маці будуць у нас пілігрымаваць. У рамах падрыхтоўкі да гэтай сустрэчы ў Кракаве мы адразу згадзіліся і адказалі сваім радосным «Так, згаджаемся, чакаем у Беларусі гэтыя сімвалы». Ксёндз Антоній, першы раз на мяжы і людзі, і вы былі сведкамі такой падзеі, калі была гэтая перадача крыжа і іконы, вашыя ўражанні. Што вы перажывалі ў гэты момант? Незабыўнае ўражанне, вельмі узрушылі мяне, бо першы раз у гісторыі дзяржаўнай мяжы таксама гэта было незабыўнае выдарэнне для працаўнікоў мяжы і пагранічнікаў, што маглі бачыць гэта выдарэнне, калі моладзь польская несла крыж і ікону ў руках, святары, моладзь, і мы выйшлі ім насустрач. Выйшлі насустрач праз мяжу, дзяржаўна перайшлі, атрымалі гэтыя знакі. Быў такі гонар за нашу краіну, за моладзь Беларусі, якая мае вялікую ласку Божую прымаць на Беларусі гэтыя духоўныя сімвалы, якія для нас вельмі важныя. Важна, бо это той знак прысутнасці моладзі ўсяго свету разам з намі, што мы яднаемся ў адну вялікую сям'ю моладзі нашага касцёла. Ксёндз Антоній, вы прыгадалі, што перэгрынацыя распачалася дзякуючы Яну Паўлу II ў 1984 годзе. Чаму толькі праз 30 гадоў гэтыя сімвалы прыбываюць у Беларусь? 30 гадоў чакалі. На жаль, сусветныя дні моладзі адбываюцца не кожны год, але толькі раз на 3 гады праводзяцца ў касцёле. І гэта гонар прымаць гэтыя сусветныя дні моладзі. І у мінулым годзе было прынята рашэнне, што сусветныя дні моладзі адбудуцца ў Кракаве, у Польшчы, якая з намі памежная. І дзякуючы гэтаму, што будуць блізка адбывацца дні моладзі каля Беларусі, мы маем гэтую магчымасць прыняць у сябе, у Беларусі гэтыя духоўныя сімвалы. Гэта той першы крытэрый, бо дні моладзі адбываліся ў Амерыцы, у Аўстраліі, у Азіі, у іншых краінах, але, на жаль, бліжэй Беларусі яны толькі цяпер адбываюцца. Калі яшчэ раней адбываліся, гэта было вельмі даўно, у Чэнслахове, год 1991, тады яшчэ было немагчыма, каб пераказаць для моладзі Беларусі гэтыя духоўныя сімвалы, якія пілігрымуюць перад падрыхтоўкамі да сусветных дзён моладзі. Ксёндз Антоній, па якіх месцах Беларусі пілігрымавалі сімвалы, і што найболей у вас засталося ў памяці? Я ведаю, што вы былі разам з сімваламі. Вельмі ўзрушыла перадача на мяжы і перажыванне сустрэчы крыжа і іконы Божай Маці сусветных дзён моладзі у Брэсце, таксама ў Гомелі, у Мазыры, у Буцлаве і асаблівым чынам пілігрымкі, якія прымалі крыж,
Это и молодь с Минско-Могилевской архидиецезы, и молодь с Гродненской диецезы, які перегримовали до санктуарию Матери Божией в Будславе и у Тракеля. Был акт отдания Иисусу, довер до Матери Божией выражался словами, все повторали, и позже мачимость установить этой крыш, икону Божией Матери. Я бачу тые слезы, тое взрушение. Сльози молодих людей? Слезы, як они радовались, и як переживали свою веру, коли йшли до крижа. Як вони дякували Ісусу за те, що Він дає можливість їм докранутися до Його крижа, що вони з ним злучаються праз гэтыя перегримки. Бачу ту радость саме у парафіях, які приймали криж ікону Божої Матері, у Сморгоні, у Лізі, у Гродно, як шматлікі вірники не тільки молоді, які шановують гэты криж ікону, але так само і старейші, дорослі вірники, йшли, каб установити гэтыя духовні символи, які нас усіх об'єдновують у одной веры, бо для Христа и Марии нема межу, я ими часто повторял, то, что мы принесли перша, крыш, икону Божией Матери, и позднее их передали для литовской молоди, это такий знак, что мы не маем межу, як люди верующие, мы все одно у Христе. Ксенз Антонія, ви займаєтеся молоддю, а ці не сороміються. Сьогодні молоді люди католицької, ввогуле християнської символіки. Питання вельми такое неоднозначное, бо, напевно, громадство, в яким ми живе, воно громадство світське, яке потребує у таким свідченні, моцним свідченні молоді, тому що вона молодь християнська, що вона має свої духовні символи, має свої духовні орієнтири. І бачу, що за кожним разом молодь має таку свідомість, що треба давати свідчення. І ця свідомість розвивається повольно, але вона розвивається, що я не можу, як христианин, не давать свідчення своей веры. Я не могу соромиться крижа, иконы Божией Матери. Я христианин, даю свідчення про то, что я верую в Божию моц, яка плине з крижа, верую в допомогу Матері Божої. І дякуючи таким мероприємствам, як перегринація крижа ікони Божої Матері, ми мали можливість дати свідчення в нашому громадстві, і так само нашим ровесникам, які так само могли переживати це видарення і задуматися, на що це треба. І так само могли прийти до Христа і вшанувати цей криж. Ксенз Антонія, може таку перегринацію треба було провести, наприклад, не у костьолах, не у пілігримках, а виставити їх для ушанування, наприклад, на площах наших городов? Ну, це треба до цього підрихтуватися. Напевно, громадство, яке сьогодні є у нас, воно потребує таких знаків, і молодь, яка має такий шлях, як евангелізувати, віддільні які групи молоді, які евангелізують, вони відважно до цього долучаються, щоб нести свідчення про Христа, про ці символи. І, напевно, може з часом це буде можливо, що ми можемо вийти на вулицю і провести некую молитву, але поки це відбувається у межах костьола і в межах пілігримок, які зв'язані з життям релігійним, молоді більше. А ті, які ще за костьолом знаходяться, поза костьолом, ще чекають, звісно, на це свідчення. Але кожен має можливість прийти у костьол. Костьол для всіх відвертий. Ксенз Антоній, на що повинна була звернути увагу католицька молодь під час перегринації цих символів? Перша мета – це було духовне підрихтування до Сусвітнього дня молоді. Щоб молодь, яка переживає свою віру разом у католицькому костелі, чулася адказная за тое, што вельмі хутка праз 2 гады ў Кракове адбудуцца сусветныя дні моладзі, куды прыедуць мільёны маладых вернікаў. І што ўсім адказны за тое, якое будзе гэта свята моладзь. Праз наш удзел, праз нашу малітву, праз тое, што мы установалі гэтыя духоўныя сімвалы, мы выражаем сваю адказнасць. І тое, што мы хочам быць разам з моладзю там у Кракове, што мы ўжо рыхтуемся і так афіцыяльна і таксама рэчаісна распачалі падрыхтоўку да гэтага фантастычнага выдарэння ў касцёле. Ну, гэта такі першы крок падрыхтоўкі. А што будзе далей? Будуць яшчэ мерапрыемствы такія для падрыхтоўкі? Канешне, гэта духоўная падрыхтоўка і, канешне, некія пытанні арганізацыйныя, якія звязаныя з удзелам моладзі у сусветных днях моладзі ў Кракове. І гэта ўсё будзе яшчэ наперадзе. Але перагнацыя дала такі добры імпульс, каб задумацца, як гэта магла лепш зрабіць. А якая была духоўная мэта гэтай перагрынацыі?
Духовная мета – это так само, как молодь объединалась и чулася, як одна большая великая семья молоді всього світу. І то, що ця крыша, ікона прибыли на Беларусь, які становляться молоддю всього світу, до яких доконалися мільйони вірників молодих, які передаються молоддю з країни в країну, з континенту на континент, ми почулися одною великою сім'єю. І, звісно, живіть віру у збавчому від Христа, бо коли ми приймаємо криш, ми розважаємо словами святого Яна Павла II, який сказав до молоді при урученні крижа: «Дорогая молодь, вручаю вам гэты крыж. Несите гэты крыж як знак любові Христа до кожного чоловіка. І обвяшайте усім, що тільки у Христе померлим і воскреслим ёсць сапраўднае збаўленне і ратунак». І гэтыя словы мы разважалі падчас прыняцця крыжа іконы Божай Маці у наших городах Беларусь. Гэтыя словы мы прынялі як той духовны запавет святого Яна Павла II, каб несці Христа, навіну пра яго, як у воскреслага Христа і памерлага, каб мы мелі у сабе жывую веру і не баяліся сведчыць аб тым, што Христос і сёння разам з намі ёсць. Ксёндз Антоній, эстафету прийняли литовцы перегринаций, а мы уже зустрінемося з крижом і іконою на Сусвітніх днях молоді у Кракові. Як ви лічите, наша молодь збирається у Краков? Конечно. І нават, коли відбувалися адорації при крижі, при іконі Божої Маці, многие доконалися і цілували гэты крыж, але некоторые мели приготованные крыжики. І я так захвочував молодь, каб той, хто доклонився до крижа, своїм крижиком, які носять на своїм тілі, або приготував для гэтай мети, що він обов'язково трафить на гэтай Сусвітній дні молоді у Краков. Що не буде для його ніякої перешкоди фінансової, ніякої організаційної, що він, напевно, буде брати уділ у гэтых Сусвітніх днях молоді. Молодь виражала свою готовність, каб прийняти уділ у гэтых Сусвітніх днях молоді у Кракові. Я бачу гэтую радасць і таксама энтузіязм, што мы хочам паехаць на гэтае Сусвітныя дні моладзі. Ксёндз Антоній, я прапаную сёння пры дапамозе нашай перадачы запрасіць гэтую моладзь. Вы, як апякун моладзі і галоўны арганізатар гэтай перэгрынацыі, запрасіце сёння моладзь, можа, тую моладзь, якая не бачыла гэтай перэгрынацыі, альбо ўвогуле адышла ад гэтага крыжа, запамятала, хто такая Маці Божая. Дорогая молодь, нас чакаюць незабыўныя выдарэнні праз 2 гады для моладзі ўсяго свету, бо гэта нешта фантастычнае. Я сам прымаў удзел некалькі разоў, ведаю, што гэта незабыўнае выдарэнне, што мы адчуваем, як нас захоплівае такі дух радасці, адзінства, калі молімся пры крыжы, пры іконе Божай Маці, як мы чуемся вялікай адной сям'ёю. І дзякуючы гэтаму мы адкрываем сабе вялікую таксама радасць унутраную, супакой душы, што мы ніколі, калі верым Христа, не адзінокі, не самотны, але з намі разам ёсць тыя, якія нас падтрымоўліваюць. І дзякуючы гэтаму, што мы будзем разам на днях моладзі ў Кракаве, мы яшчэ больш прыжым эту праўду, еднасці з сабою і будзем мець такую унутраную радасць, што мы заўсёды разам з Христом, што ніколі не самотныя. І гэта нешта фантастычнае, гэта нешта цудоўнае, якое мы атрымоўваем падчас гэтых Сусвітніх днёў моладзі. І застаецца ў душы такое жаданне, каб яшчэ больш браць удзел у гэтых днях моладзі, каб і наступныя дні моладзі таксама былі з нашым удзелам. І жадаю вам, дарагая моладзь, каб вы не баяліся, былі адважнымі і вырашылі прыехаць на гэтыя дні моладзі ў Кракаў. Мы ўжо распачнем падрыхтоўку ў Беларусі праз нейкі час, вельмі кароткі, каб таксама падрыхтавацца да гэтай сустрэчы. І без вас гэтыя дні моладзі будуць няпоўнымі, калі вас там не будзе хапаць. Жадаю, каб вы усе, хто можа, мае час, магчымасць, жаданне, каб ваше гэтае жаданне прыехаць у Кракаў споўніліся. Моладзь Беларусі разам з Христом і Марыяй. Ксёндз Антоній, жадаем вам шмат сіл для далейшай працы з моладдзю. Вялікі дзякуй за гэтую размову. А вас, дарагія тэлегледачы, заахвочваем дасылаць на адрас нашай перадачы свае тэмы, разважанні і каментарыі. Усяго добрага, з Богам!